Добрый дзень! Сёння 2 траўня і мы пачынаем агляд навінаў за тыдзень. Чыгунка прыносіла сюрпрызы. Цягнікі ламаліся, спазняліся і нават гарэлі. Страляніна ў шклове, даі спыняла кіроўцу парушальніка. У сеціве з'явіліся фотаздымкі баранскай царквы, якія раней не публікаваліся. Гэта і іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На велікодныя выходныя беларуская чыгунка павялічыла колькасць пасажырскіх цягнікоў праз наш горад, але, відаць, цягнікі не вытрымалі напругі. 260 чалавек сталі ахвярамі паломкі лакаматыву. Дызель-цягнік задыміўся каля станцыі Пагодзіна. Гэта станцыя горада Горкі. Лакаматыўная брыгада спыніла пасажырскі цягнік і выклікала ратавальнікаў, калі адчула пах дыму. У выніку машыністы самі змаглі патушыць пажар да прыезду брыгады. Пасажыраў даставілі на патрэбную станцыю з затрымкай у 2 гадзіны. Гэтае здарэнне адбылося 26 красавіка, а 29-го цягнік на воршу спыніўся каля Барысава. На гэты раз праблема не з самім саставам, а з аўтамабілем МАЗ. Грузавік з маніпулятарам, пераязджаючы чыгуначны пераезд, закрануў электрычныя драты, якія сілкавалі электрычку. У выніку 3 пасажырскія цягнікі выбіліся з графіку. Найбольшая затрымка склала 2,5 гадзіны. Гэтая аварыя адбылася каля 15-й гадзіны дня, і толькі каля 20-й гадзіны паломка была цалкам выпраўленая, як паведаміў афіцыйны сайт беларускай чыгункі. Гэта не адзіныя пажары і здарэнні ў нашым рэгіёне на гэтым тыдні. У шклове 28 красавіка загарэлася кватэра. Ратавальнікі, прыехаўшы на месца здарэння, эвакуявалі гаспадыню, 64гадовую жанчыну. У такіх пажарах ахвяры звычайна атручваюцца дымам, але ў дадзеным выпадку пажар быў настолькі моцным, што спадарня, акрамя атручэння, атрымала яшчэ і апёкі і была дастаўленая ў шпіталь. Сюрпрыз чакаў ратавальнікаў і пасля тушэння. У кватэры знайшлі згарэлае цела. Што за чалавек згарэў у кватэры, на момант публікацыі навіны МНС не паведаміла. Гаварылася толькі, што асоба загінулага высвятляецца. Яшчэ адно здарэнне ў шклове, але да яго мае дачыненне мужчына, які сеў за стырно легкавіка нецвярозым. Патрульныя інспектары ДАІ заўважылі, што легкавік ВАЗ ехаў з парушэннем хуткаснага рэжыму і пачалі за ім пагоню. Мужчына за стырном спыняцца не захацеў. Доўгая пагоня і шматразовае патрабаванне спыніць машыну ні да чаго не прывялі. У выніку інспектары адкрылі агонь стабільнай зброі. Толькі пасля некалькіх стрэлаў па колах аўтамабіля кіроўца спыніўся. Як высветлілася, за стырном быў 55гадовы жыхар Аршанскага раёну, які быў п'яным. Медыкі паказалі, што ў яго крыві было 1,3 прамілі алкаголю. На мужчыну склалі ажно 8 пратаколаў, сярод якіх дробнае парушэнне хуткаснага рэжыму і значнае парушэнне непадначалення супрацоўнікам міліцыі. Незвычайнае злачынства раскрылі ў Лёзненскім раёне. Пачыналася ўсё вельмі проста. Нехта скраў чужы ровар. Невялікі крадзеж, невялікія страты. Але следчыя вырашылі заняцца справай паважна і давялі яе да канца. Высветлілася, ровар скраў грамадзянін суседняй Расіі. 36гадовы расеец часцяком наведваў Беларусь і часам учыняў у нас злачынствы. Чарговы ягоны прыезд скончыўся крадзяжом ровара. Цяпер злачынец суседняй краіны знаходзіцца пад вартай і яшчэ доўга не зможа вярнуцца ў Расію. Яго арыштавалі і будуць судзіць паводле беларускага крымінальнага кодексу, а крадзеж адбыўся яшчэ зімой у вёсцы Зуі Лёзненскага раёну. І ў чарговым выпуску мы расказваем пра беларускае надвор'е. Яно зноўку б'е тэмпературныя рэкорды. У ноч на 29 красавіка ў Воршы пабіты чарговы тэмпературны рэкорд. На гэты раз у холадзе. Гэтай ноччу ў Воршы было мінус 4,9 градуса. Гэта абсалютны рэкорд гэтага дня за ўвесь час назіранняў. Цікава, што ў Сенецкім раёне ў гэтую ж самую ноч было значна цяплей, калі так можна сказаць. Мінус 2,6 градуса. І хаця мы атрымалі значнае пахаладанне, надвор'е ўсё яшчэ вельмі сухое. З-за гэтага мясцовыя ўлады ў цэлым шэрагу раёнаў забаранілі наведваць лясы. Па стане на 29 красавіка поўная забарона наведвання лясоў дзейнічае ва ўсіх суседніх раёнах Магілёўскай вобласці, а таксама ў Аршанскім, Талачынскім і Дубровінскім раёнах Віцебскай вобласці. У Сененскім і Лёзненскім раёнах уведзеныя абмежаванні, якія забараняюць распальваць у лясах вогнішчы і заязджаць туды на аўтамабілях. А на момант запісу гэтага відэа у Сененскім раёне таксама ўвялі поўную забарону наведвання лясоў. Калі ласка, пастаўцеся да гэтых абмежаванняў сур'ёзна. У лясах нашага рэгіёну рэгулярна адбываюцца пажары, пакуль што яны не прывялі да катастрофы, але не станьце прычынаю яе.
Пры канцы выпуску пазітыўныя навіны. У друк пайшла кніга на старты ў тэмпе. За апошнія некалькі месяцаў перад выданнем кніга вырасла на некалькі дзесяткаў сторонак. Лонданскае выдавецтва «Скарына», дзе выходзіць кніга, выпускае яе ў цвёрдай вокладцы. Першая прэзентацыя работы па гісторыі аршанскага футболу адбудзецца ў Варшаве у спартовым бары «Офсайд» 22 траўня а 19:30 мясцовага часу. Другая прэзентацыя адбудзецца 1 чэрвеня ў Вільні ў беларускім доме на вуліцы Віленскай а 16 гадзіне мясцовага часу. Кнігу ўжо можна набыць на шэрагу інтэрнэт-платформаў, якія гандлююць беларускімі кнігамі. У тым ліку набыць электронны варыянт кнігі. У сеціве з'явіліся фотаздымкі бараньскай царквы, якія раней нідзе не публікаваліся. Гаворка не пра гарадскую царкву, а пра царкву ў вёсцы Барань, якая была пабудаваная ў 1707 годзе як уніяцкая. Пасля прыходу расійскай імперыі субожню перадалі праваслаўным, а пры камуністах зачынілі. На шчасце, храм захаваўся да канца савецкай эры. Царкву перавезлі ў музей архітэктуры і побыту ў Строчыцы пад Менскам, а на яе месцы ўлады пабудавалі краму, якая цяпер ужо зачынілася. Царкву ўсё яшчэ можна пабачыць у музеі, а фотаздымкаў тых часоў, калі яна яшчэ стаяла ў самой Барані, мала. Прынамсі, тыя фотаздымкі, якія на днях з'явіліся ў сеціве, мы раней не бачылі. Іх можна паглядзець на Орша.eu. Калі для вас гэта бяспечна, запрашаем падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і пакінуць каментар. Падпіска на наш канал – гэта гарантыя, што вы не прапусціце нашыя відэа. На гэтым у нас усё. Да сустрэчы праз тыдзень.